Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта канал Чарапа2. І як заўжды пачынаем агляд на тыдзень і за мінулы тыдзень. Спачатку, як заўжды, навіны. Коротка, што адбылося цікавае, на мой погляд. 20 мая ў сераду выйшлі данные па інфляцыі. І што адбылося, што інфляцыя паскорылася ў еўразвязе да 3%, што недобры фактор. А таксама ў пятніцу адбылася прысяга, і Кевін Ворш стаў афіцыйна ўжо главой ФРС. Гэта ўсё, што датычыцца цікавых навін. А таксама меней цікавае, але для мяне цікавае, то што еўразвяз заключыў тарговае пагадненне з Мексікай. Мексіка гэта адна з буйнейшых краін, з якой гандлюе ЗША. Так што цікава, што і еўразвяз зараз заключыў пагадненне з Мексікай. Таму што еўразвяз лічыць лепей мець шмат саюзнікаў, чым шмат врагоў, і гэта добра. І цяпер можна перайсці да графіка. Як заўжды, два таймфреймы, тыднёвы і дзённы. Справа тыднёвы, злева дзённы. Стратэгічны агляд на тыднёвым, на дзённым тактычны. Асноўны графік гэта дзве злізгальныя сярэднія, павольная блакітная, сіняя і чырвоная хуткая. Тры колеры свечак гэта імпульсная сістэма Элдара. Чырвоны забараняюць купляць, зялёны забараняе прадаваць, сіні нічога не забараняе. На адлегласці 3 АТР ад павольнай злізгальнай сярэдняй пабудованы канал. Чорныя лініі прыблізна 95% часу ў гэтым канале знаходзіцца актыў. Таксама пад зонай каштоўнасці я мею на ўвазе зону заключную паміж двумя злізгальнымі сярэднімі, што актыў справядліва ацэнены, і я не маю перавагі над астатнімі ўдзельнікамі рынка, калі я купляю ці прадаю ў гэтай зоне, але гэта окей, так казаць. І што яшчэ? І знізу дадаткова акенца комба MACD індыкатар, чорная лінія MACD, аранжавая лінія гэта сігнальная лінія MACD і індыкатар OSMA. Зялёныя слупкі растуць, чырвоныя падаюць. На гэтым, я спадзяюся, усё, нічога не забыл. І першы інструмент, як заўжды, гэта еўра-долар. Па еўра-долару бачым нейкі на тыднёвым графіку флэт, што ўжо апошнія амаль што год нічога не адбываецца, і зараз крыху танна ніжэй зоны каштоўнасці знаходзіцца еўра, і колер чырвоны, таму пакуль што нічога не робім. На дзённым таксама ніякага цікавага патэрна не бачна. Пакуль што некая перарысоўка, карэкцыя па MACD, таму проста далей. S&P. Цікава, што інфляцыя, напрыклад, у еўразвязе крыху пагоршылася, і, казалось бы, у Амерыцы таксама паліва каштуе дражэй, але рынкі ідуць на гэты погляд, таму што на гэтым тыдні была справаздача NVIDIA і астатніх кампаній, яны паказваюць добрыя лічбы, што ўсё расце за кошт шаі. Таму S&P расце таксама далей. Зараз па S&P на тыднёвым вельмі дорага, каля 3 АТР канала, што небяспечна для пакупак. І колер зялёны, таму пакуль што нічога не робім, проста чакаем далей. NASDAQ таксама выглядае неяк так. Ужо нейкая манія, больш чым за 3 АТР. Апошнія некалькі свечак закрыліся. Таму таксама пакуль што дорага, нічога не робім, ідзем далей. Патэрна ніякага таксама пакуль што не бачна цікавага. Нямецчына, DAX, што адбываецца? На гэтым тыдні быў прабіты гэты ўзровень. Гэта паказвае ўсё ж такі, што будзе расці, і што гэта карэкцыя па MACD скончылася, і было б добра купляць.
калі б яно было ў зоне каштоўнасці, але ўжо крыху дорага таксама, пагэтаму ідзем далей. Ганконг. М, Тут таксама нейкі флэт, карэкцыя па MACD, чырвоны колер забараняе купляць, можна пазначыць як і на мінулым тыдні, каб чакаць, што колер зменіцца і ўжо будзе дастаткова, каб купіць, але пакуль што не, таксама нічога не робім. Японія, узыходны тренд, таксама вельмі дорага, зялёны колер забараняе шарціць і купляць таксама на мані я бы не хацеў, таму ідзем далей. Біткоін сыходны тренд, зараз у зоне каштоўнасці. Окей на тыднёвым, крыху танна на дзённым. Для мяне гэта не выглядае як злом тренду і што адбудзецца адскок, таму я проста скіпаў, ішоў далей. Эфірам. Па эфірам дастаткова бачна, што гэта сыходны тренд. Не было амаль што спробы выйсці вышэй гэтай павольнай згральнай сярэдняй. Чырвоны колер, танна, нічога не робім. Золата карэкцыя па MACD на тыднёвым аглядзе, чырвоны колер, танна. Цікавы ўзроўні, на мой погляд, таму што гэта амаль што снежань мінулага года. Можна купляць і, як па мне, тренд па золату таксама яшчэ не зломлен. Намінальна ўжо апошнія дзве свечкі закрылись ніжэй зоны каштоўнасці, што можа перайсці ў сходны тренд, але зараз бачна, што яшчэ адбываецца карэкцыя па MACD, таму я б чакаў бы яшчэ некалькі тыдняў гэтую карэкцыю, спрабаваў купляць. Таму пакуль што далей. Срэбра, узыходны тренд, таксама выглядае як карэкцыя па MACD, чырвоны колер не дазваляе купляць, але у абодвух танна на дзённым і окей на тыднёвым, што таксама можна пазначыць, але не думаю, што гэта адбудзецца на наступным тыдні. Медзь, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, ніякага прыгожага паттерна пакуль што не бачна, проста далей. Паладзій я чакаў, каб купляць, зараз бачна сыходны тренд і карэкцыя па MACD, таму яшчэ рана, трэба пачакаць. Зараз танна чырвоны колер, нічога не робім. Прыродны газ, сыходны тренд, пін-бар цікавы, паказвае, што наверх ісці пака не жадае ці не можа. Танна на тыднёвым, окей на дзённым. Быў некалі раней гэты паттерн на гэтым узроўні. І зараз яно закрепілася крыху вышэй, што добра, але можна пазначыць, але не ўпэўнена. Не яскрава выглядае. Нафта, што адбываецца па нафце? Зараз нафта застаецца на высокім узроўні каля 100. Паттерн на продаж, які мы бачылі раней, пакуль што не адпрацаваў, але ён, я не магу казаць, што згубіўся. То есть ён яшчэ можа адпрацаваць, выглядае так. І зараз дорага на тыднёвым, крыху танна на дзённым, але нафта выглядае так, што можна спрабаваць прадаваць прыблізна на адметцы 102,5. Плохо, што я так і не зрабіў скрыпт, каб мадэль ацэньвала клас гэтага паттерна. Ці добра гэта паттерн. Было б зручна казаць, але трэба калісьці зрабіць. Але цікава выглядае, можна пазначыць. Рабуста. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Што адбываецца здесь? Здесь штосьці адбываецца, але нельга казаць, што гэта прыгожая дывергенцыя, але якая-то дывергенцыя, я б казаў бы.
І зараз яно выглядае ўжо лепей, чым раней. І на мой погляд, можна купляць, таму што гэтая дывергенцыя на дзённым выглядае окей, адбыўся пін-бар, адскок. Зараз ужо крыху дорага, але яшчэ каля зоны каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым, і таксама гэты ўзровень, які быў 3260, прыблізна гэта дно мінулага часу, таму выглядае як цікавы. Пайшлі далей. Кава таксама сыходны тренд па арабіке. Здесь, напрыклад, выглядае не так прыгожа, як на робусте, таму проста танна, але паттерну няма. Але калі разважаць, што арабіка і робуста прыблізна знаходзяцца ў аднолькавым становішчы, што спачатку гэта адбываецца на робусте, потым на арабіке, то можна, так казаць, наперад купляць, але гэта заўжды пытанне, што лепш купіць раней і потым будзе нейкая прасадка, ці купіць крыху пазней, але будзе ўжо крыху адскок і не паспееш. Таму, як заўжды, пака не ведаю. Таму ідзем далей. Какао. Какао сыходны тренд. Няма ніякага паттерна, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, танна на дзённым. Але на дзённым выглядае так, што тренд ужо крыху развернуўся. І пасля гэтага перасячэння MACD сігнальнай лініі яно пачынае крыху расці ўжо. З гэтага ўзроўня 3200 яно прыблізна ўжо 15% вырасла. У маменце было 25%. Таму можна таксама пазначыць, магчыма. Apple. Узыходны тренд, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама нешта каліманій. Цікава для мяне, што Apple не мае, як гэта казаць, шаі мадэлей, але яны растуць так, як яны маюць свае шаі мадэлі. Што крыху цікава. Ці рынок не бачыць ніякіх другіх інвестыцый, куды можна было прыпаркаваць грошы. Таму нічога пакуль што не робім. Дорага. Amazon, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама пакуль што нічога не бачна. Google, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Google цікава купіць. По Google цікава, што яны, не знаю, усе карыстаюцца ці не, напрыклад, антигравіці яны IDE-шку для праграмавання робяць і зрабілі ўжо проста антигравіці як праграму, прыладу, якая дазваляе работаць з гэтымі шаі-агентамі без IDE-шкі, што цікава, так казаць, крыху другі ўзровень абстракцыі, што табе не патрэбен код. І таксама Google зараз мяняе манетызацыю, змяняе гэтыя тарыфы, ліміты і гэтак далей. Крыху агрэсіўней яны спрабуюць, так сказаць, быць прывабнымі для карыстальніка, а таксама яны выпусцілі новую мадэль, калі гэты рэліз был 19-го, калі я не блытаю. І гэтай мадэлю можна казаць таксама топавая, як і чат GPT 5.5. Што мне спадабаецца ў Гугла, што яго скорасць апрацоўкі пытанняў шмат велізарней, чым другія аналагі, будь то Claude, будь то чат GPT. Таму Google выглядае добра на гэтым. У гэтым плане. Таму пакуль што дорага, нічога не робім, ідзем далей. Microsoft, нейкі сыходны тренд, нейкі пачаўся флэт, окей на тыднёвым, окей на дзённым, але пакуль што не выглядае добра для пакупак ці продаж. Штосьці адбываецца. Пакуль што без нас. Tesla.
вяртаецца к узыходнаму тренду, ужо дорага на абодвух таймфреймах, там проста далей. Мета. Памяці сходны тренд, штосьці недобра выглядае. Не ведаю, што адбываецца ў меце, яны скарачаюць персанал, наколькі я ведаю. Цукерберг жадае гэтую метаўселенную некую зрабіць. Менавіта туды ідуць частка грошай і нічога пакуль што няма, каб паказаць інвестарам, таму менавіта мета пад нейкім друкам ці што, але зараз танна на абодвух таймфреймах можна было б спрабаваць купляць, але колер чырвоны, таму можна пазначыць, але недакладна. IBM, якую я жадаю купіць кожны стрым, і зараз што адбылося у сераду, зараз сыходны тренд, але бачаны добры адскок, амаль 16% в зоне каштоўнасці і ўжо дорага на дзённым. Што адбываецца у сераду, свечка становіцца блакітнай недзе здесь на тыднёвым таймфрейме, і я жадаю, каб прыблізна на гэтым узроўні 230 цена засталася к закрыццю пятніцы, каб купіць IBM, і цана ўжо 255 і болей была 260 у моменце. Таму IBM ужо гэты паттерн отработал і без нас уляцеў. Таму, на жаль, можна было купляць у аўторак пасля закрыцця гэтага паттерна, і было б добра. Не паспеў, таму проста ідзем далей. Autodesk. Сыходны тренд. Таксама нейкі пачынаецца флэт, перасякліся сігнальнай лініі MACD, што навогуле добра для пакупак. Был гэты паттерн на разварот на дзённым графіку, што таксама добра. Гэта можна Autodesk пазначыць для пакупак. На мой погляд, дужая кампанія, робіць добры софт, але не заўжды ён, як гэта сказаць, не мае багаў, але ёсць багі, якія не выпраўлены ўжо 10 ці больш гадоў нейкія, што не вельмі добра паказвае, але штосьці робяць, і таму навогуле для інжынераў цяжка знайсці, мне здаецца, аналаг ці канкурэнта для AutoCAD, Autodesk навогуле. Таму, як буйны манапаліст, я думаю, ўсё будзе добра, таму можна пазначыць там пакупку. Адбылася гэтая дывергенцыя, яна адпрацавала, і зараз ужо ёсць крыху надзея, што вяртаецца, таму пазначым. Coca-Cola, узыходны тренд, дорага на абодвух, нічога не робім, проста далей. Procter & Gamble. Я атрымаю гэтую пазіцыю далей. Што адбываецца? Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Здесь штосьці выглядае як маленькая дывергенцыя, што добра. Што выглядае добра. Але ці адпрацуе, ці не дакладна. Колер сіні, танна, сам выглядае добра, але я купляў на амаль што на гэтым узроўні, таму не бачна сэнсу, каб гэта яшчэ раз дакупляць. Solar, узыходны тренд пачынаецца, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога не робім, проста далей. JP Morgan Chase, скончылася гэтая карэкцыя па MACD. Зараз крыху дорага на тыднём, крыху дорага на дзённым. Таксама пакуль што ідзем далей. Pfizer, пакуль што узыходны тренд, але і нейкая карэкцыя па MACD, чырвоны колер, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Была гэтая карэкцыя, дывергенцыя, прабачце, на дзённым графіку, яна можа яшчэ не даадпрацавала, не было кранання канала 3TR, і яшчэ выглядае так, што можа пайсці некалькі тыдняў уніз, таму таксама пакуль што нічога не робім. Cisco, узыходны тренд, вельмі дорага, таксама нейкая манія, таму проста далей.
А TNT. Сыходны тренд, нейкі адскок на гэтым тыдні. Паттерна не бачна, таму што MACD было на гэтым ніжэй, чым папярэдні ніз, таму я б не казаў, што гэта дывергенцыя прыгожая, але штосьці падобнае, калі разглядаць толькі ў SMA і не датычыцца MACD, тады прыблізна так. Не ведаю, ціліком купляць зараз можа і так. Можна пазначыць, калі штосьці нічога другога не знайду. Альтэрыя. Узыходны тренд, дорага на днём, дорага на дзённым. Пакуль што тренд ідзе, нічога рабіць не трэба. Netflix. Сыходны тренд, танна на днём, ке на дзённым. Таксама пакуль што адбыўся гэты паттерн дывергенцыя на дзённым, і яно проста падае. І яшчэ не выглядае, як скончылася падзенне. Яшчэ можа быць адна хваля ўніз і потым толькі адскок. Але ўжо на MACD на дзённым графіку перасекліся сігнальныя лініі MACD. Пакуль што нічога не робім, быў чырвоны колер. Walt Disney таксама сыходны тренд, штосьці ў зоне каштоўнасці. Але Walt Disney мне не спадабаецца навогуле. Можна выдаліць з гэтага ліста штосьці. Нейкі флэт трэба таргаваць заўжды. Nestlé таксама штосьці, нейкі бакавік адбываецца. Окей на тыднём, крыху дорага на дзённым, але я б не казаў, што яно зараз павінна выстраліць. Airbus. Сыходны тренд, была дывергенцыя. І зараз ужо сіні колер на тыднёвым і на дзённым. Ужо окей для пакупак на абодвух таймфреймах. Але таксама, пакуль паттерна прыгожага не было, я б не чакаў і не заходзіў бы. Consult. Сыходны тренд, але выглядае як разварот, ужо дорага на абодвух таймфреймах, там проста далей. SAP. Сыходны тренд, таксама адскок. Танна на тыднёвым, окей на дзённым. Можна пазначыць, але таксама без паттерна я б не лез. Просто пазначым, што окей цана. ThyssenKrupp. Узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль нічога не робім. Kratos Defense. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Паттерн таксама пакуль не бачна, но можна пазначыць, што абарончая вытворчасць мае добры момент для пакупак, але без паттерна, просто танная цена. Siemens. Узыходны тренд, вельмі дорага, таксама пакуль што нічога не робім. Siemens Energy таксама узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не робім. SML. Узыходны тренд, вельмі дорага, таксама нічога не робім. SAP. SAP. Сыходны тренд, лінія сігнальная MACD перасеклася з лініі MACD, таму варта чакаць, што будзе адскок. Была некалі гэтая дывергенцыя. Я ўжо дакупляў на гэтым тыдні, яно яшчэ раз, так казаць, пацвярдзіла, што гэта дывергенцыя адбылася. Таму чакаю, калі хто не мае, навогуле выглядае окей. Што танна на тыднём, крыху дорага на дзённым, калі пачакаць узровень 149 можна купляць. Infineon Technology. Узыходны тренд, полуправаднікі, вельмі дорага, нічога тут не зробіш. Адзін. Сыходны тренд, перасячэнне MACD і сігнальнай лініі MACD, але паттерна нічога тут не бачна, просто далей. ST Microelectronics. Узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, там просто таксама далей. B Semiconductor. Таксама просто дорага, ідзем далей. Было бы прыемна у мінулым годзе купляць на гэтым узроўні, калі я заўважыў, зараз бы цікава. Вытрымаў бы я пратрымаць гэту пазіцыю так доўга.
Менавіта не. Таму зараз вельмі дорага, ідзём далей. Amadeus IT, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама нічога не бачна, просто далей. Quantic Group. Нейкі флэт, окей, крыху дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, просто таксама далей. Просу, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Была пазначана нейкая дывергенцыя крыху раней на гэтым свечцы. По 40 приблизно можно было бы купляць, але яно упала, і зараз чырвоны колер можна пазначыць, даглядаць на тыдні наступным, што адбудзецца. Hermes, сыходны тренд я дакупляў ужо, таму што была дывергенцыя, зараз самая двойчы яна. І сіні колер, але як і гаварыў, што сігнальнай лініі MACD яшчэ не перасекліся, і гэта патрабуе некалькі тыдняў, але можа адбыцца адскок, таму я купіў крыху раней, таму каб усрэдніцца. Таму зараз, калі хто трымае, окей, калі хто не трымае, можна яшчэ чакаць і не купляць. Хайнікен, нейкі флэт, таксама ў зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, я б нічога не рабіў, ідзём далей. British American Tobacco, заходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Калі хто трымаў, можна было б добра закрыць недзе здесь і потым спрабаваць яшчэ перадайці ў зоне каштоўнасці, але зараз нічога не робім, просто далей. Зеланда, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Здесь ужо 3-4 дна. Калі хто хацеў купляць, то я б не купляў. Дрэнныя справаздачы, я трымаю гэтую пазіцыю і нічога рабіць пака не буду. CD Projekt, окей, у зоне каштоўнасці на тыднёвым, крыху танна на дзённым. Таксама цяжка казаць, што гэта тренд, я б казаў бы гэта флэт, таму нічога я рабіць не буду. TSMC, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Я б чакаў карэкцыю по MACD, таму не жадаю купляць. Nintendo я купіў, трымаю, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Дывергенцыя, як бачна, не адпрацавала. Стоп-лосс я таксама на маём брокеры Trade Republic нельга паставіць, таму трэба закрываць усё ўручную, таму гэта немагчыма. І я маю гэта магчыма, але трэба сачыць за гэтым, што для мяне немагчыма. Таму трымаем убытак далей. Але я упэўнены, што гэта дрэннае слова, упэўнены. Я буду трымаць Nintendo далей і потым дакуплю, калі будзе ніжэй. Таму што Nintendo добры бренд, на мой погляд. Sony Group, сыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, таксама была дывергенцыя, быў адскок, не паспелі, і зараз ужо можна спрабаваць купіць. Таксама перасячэнне MACD сігнальнай лініі на тыднёвым графіку, што добра, можна пазначыць. Vodafone, цікава, што была такая свечка на гэтым тыдні. Зараз узыходны тренд, MACD высока, я б чакаў бы карэкцыю. Сама была гэтая дывергенцыя магчымая пазначана. І зараз яно так усё і адбываецца, што пасля гэтай дывергенцыі будзе падзенне. Таму нічога не робім. Nokia таксама эйфарыя. Вельмі дорага, расце на луну. Нічога не робім, ідзем далей. І Ericsson, таксама узыходны тренд, вельмі дорага, нічога не робім, ідзем далей. BMW, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, нічога рабіць не трэба. Volkswagen, сыходны тренд, танна на тыднём, крыху дорага на дзённым. Выглядае так, што гэта патэрн крыху адпрацаваў і пачынаецца рост, але купляць Volkswagen, хаця гэта Volks, народны аўтамабіль, не ведаю, нет жадання. Pony AI,
Сходний тренд танна на абодвух таймфреймах. Цікаво, що тут адбылася прыгожая дывергенцыя, на мой погляд. Выглядае вельмі прыгожа. Я маю на ўвазе, што пасля закрыцця гэтай свечкі у сераду можна было бы купляць па 8,5. Зараз яно танна на тыднёвым і танна на дзённым. Я б пазначыў бы як фаварыта то, што можна разглядаць і купляць на наступным тыдні. Цікава. Тэхнічна выглядае добра, на мой погляд. Што не добра, што гэта вельмі маладая акцыя, што гісторыя па ёй вельмі мала, але гэты патэрн, што я бачу, выглядае добра. Далей байер, узыходны тренд, карэкцыя па MACD. Я б чакаў, што будзе нейкі час гэтая карэкцыя яшчэ на гэтым узроўні цана знаходзіцца, таму окей на абодвух таймфреймах, але нічога рабіць не буду. Бас. Узыходны тренд дорага на тыднёвым, окей на дзённым, MACD высока, пачакаў бы карэкцыю. PNB Paribas узыходны тренд, MACD таксама высока, крыху дорага на дзённым, на тыднёвым, окей на дзённым таксама, пакуль што далей. Associate General, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што далей. Louis Vuitton, сходны тренд, танна на тыднёвым, дорага на дзённым. Быў гэты патэрн на адскок. Ён яшчэ не зломлены, так што калі хто жадае прыблізна 465 можна спрабаваць. Pernod Ricard, што бачна, сходны тренд, вельмі танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Патэрна на дывергенцыю не бачна, штосьці падобнае, але не так прыгожа, як я б жадаў, таму проста далей. Рашеба Бояс я дакупляў на гэтым тыдні. У зоне каштоўнасці, калі яно адкрылася, я дакупіў, а потым яно ўпала ніжэй. Зараз што бачна, што гэты ўзровень яшчэ не зломлены, што патэрн з дывергенцыі можа адпрацаваць далей. І сігнальная лінія, але гэта толькі для мяне актуальна, таму што я маю прасадку, але калі хто не мае гэтай акцыі, можна ці лепей і не купляць. Sanofi таксама трымаю гэту акцыю. Што адбываецца па Sanofi? Таксама сходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Была гэтая дывергенцыя на тыднёвым дзённым графіку, але яно неяк не можа закрыпіцца вышэй гэтага ўзроўня 77, таму я не ўпэўнены, што яно адпрацуе. Можа яшчэ доўга быць на гэтым узроўні, там нічога рабіць не трэба. Value заходны тренд дорага на абодвух таймфреймах, таму далей. Capgemini заходны тренд танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, ці окей. І гэты ўзровень каля 100 апошні час не зломлены. Выглядае як флэт на гэтым узроўні. Можна спрабаваць чакаць адскок, але не ўпэўнены. Thales сходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, але патэрна не бачна, там проста далей. Банка Santander, узыходны тренд, карэкцыя па MACD. Прабачце. Крыху дорага, там проста далей. Novartis, узыходны тренд, карэкцыя па MACD, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль што нічога. ABB, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, таму таксама далей. Свенка Handelsbank, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама проста далей. Game Workshop, таксама узыходны тренд, вельмі дорага, нічога тут не зрабіць. Банка de Sabadell, таксама узыходны тренд, дорага, таксама проста далей. Swedbank,
так само узаходны тренд, дорага, нічога не робім, ідзем далей. Біоамерикус, сыходны тренд, танна, штосьці адбываецца, але паттерна не бачна далей. Компас групп, сыходны тренд, але последние две свечки закрыліся вышэй зоны каштоўнасці, так што пераходзе ў узыходны тренд і дорага, нічога не робім. Lloyd Banking Group, флэт нейкі час, карэкцыя па MACD, я б чакаў, што яшчэ і на гэтым узроўні прыблізна яно і далей будзе. Зараз крыху дорага, таму далей. Sage Group, сыходны тренд у зоне каштоўнасці на тыднёвым і на дзённым, але не бачна нічога, таму далей. ДВС у зоне каштоўнасці, карэкцыя па MACD, танна на дзённым, таксама пакуль што паттерна яўнага не бачна. SBC Holding, узыходны тренд, дорага на абодвух, таму далей. Атран Holding, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што далей. Boston Scientific Corporation. Сыходны тренд, вельмі танна на тыднёвым, окей, крыху дорага на дзённым, паттерна не бачна, але я пазначу для сябе, магчыма, трэба дакупляць, каб сродніць гэты убытак, амаль што 45%, таму што не закрыў, як заўжды, што падзелаць. Але нічога рабіць не трэба, на мой погляд, таму што няма ніякага паттерну. Adobe, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама нейкі флэт, паттерна не бачна. Проста далей. Duolingo, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама ніякага паттерна не бачна, проста далей. Checkpoint Software, таксама штосьці атрымаю. Сама паттерна пакуль што не бачна, але сіні колер ужо можна дакупляць, магчыма, трэба таксама пазначыць, але нічога не трэба рабіць, калі не маеце гэтай акцыі. SME Group, узыходны тренд, окей, на тыднёвым, танна на дзённым. Я б чакаў, што карэкцыя па MACD будзе некалькі тыдняў, таму проста далей. F5, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух, там проста далей. Fox Corporation, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Fortinet таксама вельмі дорага. За гэтым каналам Трэйтер недзе расце высока, там проста далей. Infosys Limited, сыходны тренд, нейкія паттерны спрабавалі знайсці. Магчыма, яны даже ёсць. Можна пазначыць, але невыразна, штосьці адбываецца. Там проста далей. Grab Holding, сыходны тренд, танна, чырвоны колер, проста далей. T-Mobile, сыходны тренд, сіні колер, танна, можна купляць. Здесь выглядае амаль што як дывергенцыя на тыднёвым графіку, што цікава. На дзённым не так добра выглядае, але на дзённым окей, цана цікава тоже выглядае, у тым плане, што добрая цана і магчыма паттерн разварот на днём аглядзе, але трэба глядзець тады на месячны агляд і глядзець, што адбываецца на месяцы, але на месяцы у нас чырвоны колер, то бишь нельга адкрываць пакуль што, таму можна пазбавіць гэты флаг. United Airlines, нейкі флэт, карэкцыя па MACD, крыху дорага на абодвух, там проста далей. Vion Corporation, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. VF Corporation, быў паттерн на дывергенцыю, падзенне было пазначана, і на гэтым тыдні падзенне адбылося. Зараз танна, але чырвоны колер, нічога не робім. Welltower, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. Argen X, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, проста далей пакуль што. Billerud, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Паттерна таксама пакуль што не бачна, проста далей. Future, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым.
таксама паттерна прыгожага не бачна. Міпс сыходны тренд танна на абодвух, чырвоны колер просто далей. Алстам сыходны тренд сіні колер, але пасля такога падзення з гэпам нічога не жадаю рабіць, просто далей. 3 і груп сыходны тренд, чырвоны колер таксама пакуль што нічога не робім. Але трэба пазначыць, што магчымыя дывергенцыі здесь ўсё ж такі спрабуюцца адбыцца, але на гэтым тыдні чырвоны колер не дазваляе нічога купляць. Так. Эрсты груп банк. Узыходны тренд, карэкцыя па MACD выглядае як скончылася, окей на тыднёвым, окей на дзённым. Можна пазначыць, таму ідзем далей. AP Moller. Карэкцыя па MACD, я б казаў бы, адбываецца. Узыходны тренд, окей на тыднём, крыху дорага на дзённым, я б яшчэ чакаў крыху. Сыходны тренд, чырвоны колер, вельмі танна, я трымаю гэту акцыю, але дрэнна, што я яе трымаю, не закрыў. Як заўжды па стоп-лосу, што трэба рабіць. Там будзем думаць, што рабіць пазней. Зараз нічога не робім. Imperial Brand, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Таксама паттерн не бачна, просто далей. Unilever, сыходны тренд, танна на абодвух. Паттерна не бачна, ідзем далей. M2 Air Engine, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Быў гэты паттерн. Ён яшчэ не згублены, гэта паттерн, і можна заўважыць, што цена закрылася вышэй гэтага ўзроўню, што таксама цікава для пакупак можа быць. Таму пазначым, можна ісці далей. Roche Holding, узыходны тренд, дорага на абодвух, просто далей. Аэропорт Цюріха, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым, але паттерна не бачна, таму далей. Alaska Air Group, сыходны тренд. Здесь ёсць нейкі гэты узровень, які спрабуецца кожны раз перабіць, але не адбываецца, і выглядае як магчымая дывергенцыя на тыднёвым. Тады мы гледзім на месячныя, і выглядае так, што магчыма гэта адбываецца і можна купляць з перспектывай на год ці болей, таму што гэта дывергенцыя на тыднёвым аглядзе. Ідзем далей. Bristol Myers Squibb, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што нічога не робім. Visa, узыходны тренд, крыху дорага на абодвух, таксама ўжо нічога не робім. Mastercard, сыходны тренд, няма ніякага паттерна, таксама нічога не робім. Deutsche Bank, сыходны тренд, спрабую, тэстую гэтую зону каштоўнасці на тыднёвым графіку, і пакуль для мяне выглядае, што можа яшчэ пайсці ўніз, таму што на дзённым гэты пік не перабіты. Будзем глядзець, але зараз рабіць нічога не трэба. CH Robinson, узыходны тренд, але карэкцыя па MACD, крыху дорага, таму нічога не робім. Clorox, сыходны тренд, ніякай таксама прыгожага паттерна не бачна пакуль што, поэтому просто далей. Kinder Morgan, узыходны тренд, дорага на абодвух, нічога не робім. Human Technology, узыходны тренд, таксама дорага на абодвух, пакуль што нічога не робім. United Health, узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама пакуль што паттерна не бачна ніякага, ідзем далей. ServiceNow, сыходны тренд, окей на тыднёвым, MACD сігнальнай лініі перасекліся, крыху дорага на дзённым, і неяк гэты паттерн, можна казаць, яшчэ працуе, ці можна казаць так, не ведаю. Я б казаў, магчыма, магчыма, да, але
Можна пазначыць, не ведаю, паразважаем пазней яшчэ крыху. Трыбком сыходны тренд, танны чырвоны колер, нічога не трэба рабіць. Цела Pharmaceutical узыходны тренд, дорага на абодвух, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але паттернаў не бачна. Tapestry узыходны тренд, але выглядае як будзе гэтая карэкцыя па MACD, таму у зоне каштоўнасці на тыднёвым, каля зоны каштоўнасці на дзённым леп я чакаў, не ведаю. Хаця, магчыма, гэта ўжо стоп, так казаць. Пасля гэтага будзе расці толькі далей. Tapestry таксама можна пазначыць. Добрыя справаздачы. Гэта была небольшая гэтая карэкцыя па MACD. Яна была крыху глыбей, чым папярэдні ніз больш чым паўгады таму. Таму, магчыма, гэта так і выглядае. Таму Tapestry менавіта можа і купляць трэба. Take-Two Interactive узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, нічога пака рабіць не будзем. Verisk Analytics сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Штосьці адбываецца, але цяжка казаць што. Можна пазначыць Verisync узыходны тренд, дорага на абодвух, нічога не робім. AppView я трымаю гэтую пазіцыю, што зараз адбываецца яшчэ не ўзыходны тренд, але на гэтым тыдні свечка закрылась вышэй зона каштоўнасці, што добра, ужо крыху дорага на абодвух, таму ўжо не трэба нічога рабіць. Iron Mountain узыходны тренд, дорага на абодвух, таму таксама нічога не робім. Marathon Petroleum узыходны тренд, дорага на абодвух, таксама нічога не робім. Quanta Service узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама пакуль што нічога. ExxonMobil узыходны тренд, MACD высока, трэба чакаць карэкцыю, пакуль нічога. Orly Automovie сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей танна на дзённым. Не бачна ніякая дыверленцыя, але штосьці падобнае з гэтым узроўнем адбываецца, што ён не можа быць перабіты, і таму можна пазначыць, але не ўпэўнены ў гэтым. Walmart падзенне на гэтым тыдні, MACD высока, можна чакаць карэкцыю, не ведаю, што адбылося. Walmart не вельмі добры прагноз, магчыма, казаў на наступны. Лізар танна, колер чырвоны. Cardinal Health пакуль што сыходны тренд, карэкцыя па MACD, танна на тыднём, крыху дорага на дзённым. Southern Company узыходны тренд, крыху дорага на абодвух, таксама пакуль нічога не робім. VV Granger узыходны тренд, дорага на абодвух, я трымаю гэтую пазіцыю. Магчыма, трэба закрыць, калі яна будзе каля 1400. Можна пазначыць на наступны тыдзень. Unum Group узыходны тренд, я таксама трымаю. Пакуль што да закрыцця таксама яшчэ ёсць люфт, таму трымаем, нічога не робім. Diamondback Energy узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, MACD высока, таму я і закрыў некалькі тыдняў прыблізна на гэтым жа ўзроўні. Broadcom узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Global Markets не лепш закрыў, таму што яно яшчэ вырасла за некалькі месяцаў, але хто ведае. Зараз эйфарія, вельмі дорага, таму нічога не робім на абодвух таймфреймах. MC Kesson сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, дывергенцыі ніякай не бачна, таму проста далей. Lilly and Company узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таксама пакуль што далей. Nvidia была добрая справаздача, што ўсё расце як на даржах, але на гэтым інвестары пачалі фіксаваць прыбытак, выглядае так. Зараз дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але нічога пака не робім. Home Aerospace узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама пакуль што нічога не робім. Kroger Company
не атрымаю штосьці, яно адбываецца на гэтым узроўні, трэба было б, магчыма, закрыць калісьці б. Зараз танна, нейкі флэт, карэкцыя по MACD, нічога. Філіп Моррис. Я закрыў эту пазіцыю. Зараз дорага на абодвух таймфреймах, узыходны тренд, нічога не робім. General Electric Aerospace, нейкі флэт пачынаецца, карэкцыя по MACD. Крыху дорага на абодвух, можна пазначыць, але не ўпэўнены. Arista Network быў гэты паттерн з падзеннем, дывергенцыя, зараз адскок. Крыху дорага на абодвух, таксама пакуль нічога не робім. Прогрессив. Я атрымаю на гэтым узроўні 207 прыблізна. Што адбываецца? Сыходны тренд выглядала як дывергенцыя на тыднёвым, дывергенцыя на дзённым. Зараз танна на абодвух, але чырвоны колер на дзённым, таму нічога не трэба рабіць. Rheinmetall. Сыходны тренд, танна на абодвух, перасячэнне сігнальнай лініі MACD на дзённым графіку, але яго яшчэ няма на тыднёвым, таму я б чакаў, што некалькі тыдняў яно яшчэ можа быць недзе на гэтым узроўні. Republic Service, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, ці окей на дзённым, і выглядае так, як гэтая дывергенцыя адбылася на мінулым тыдні, і можна было бы адкрываць, калі на месячным тыдні быў бы сіні ці зялёны колер, таму але яго няма, там нічога не робім. Аўтазона, сыходны тренд, чырвоны колер, нічога не робім. Northrop Grumman Corporation, сыходны тренд, сіні колер дазваляе купляць, але не ведаю. Без паттерна не жадаю такое рабіць. Мюнхенская страхоўка, сыходны тренд, чырвоны колер, таксама пакуль нічога не робім. ЕОН, узыходны тренд, у зоне каштоўнасці на абодвух. Не ведаю, будзе ли гэта карэкцыя глыбей по MACD, таму я б яшчэ пачакаў, паглядзеў, што адбудзецца. Heidelberg Materials, сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Дывергенцыі няма, просто танна, добрая акцыя, можа і трэба купляць, пазначым. Нямецкі Телеком, буйны адскок на гэтым тыдні, хаця была справаздача, не казаць, што яна была добрая. Не на гэтым, на мінулым тыдні, але чамусьці быў адскок. Незразумела, чаму. Што можна казаць? Сыходны тренд, окей на тыднёвы, крыху дорага на дзён. Нічога б я б не рабіў. Energy, сыходны тренд, танна на тыднёвым, чырвоны колер, таму нічога не робім. Oracle вяртаецца к узыходнаму тренду, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, таму таксама. Далей Purdue Education, узыходны тренд, чырвоны колер, але добра на ўсіх таймфреймах, там нічога не робім. Нямецкая біржа, узыходны тренд, вяртаецца адскок на гэтым тыдні. Ужо дорага, там нічога не робім. Я чакаў, што будзе крыху глыбей гэтая карэкцыя. І Geely Scientist, узыходны тренд, окей на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама не бачна паттерна, і магчыма будзе яшчэ адбывацца карэкцыя. Прыгожа, штось было знайдзена на гэтым тыдні. Цікавае, што не кожны тыдзень адбываецца. На гэтым я зычу ўсім добрага надвор'я. Так казаць, карыстацца гэтым добрым надвор'ем і зрабіць нейкія вандроўкі і палучаць асалоду ад жыцця. Усім